Знікненне вядомага беларускага доктара, пагоня са стралянінай на Віцебшыне. Навошта паставілі блокпасты на Магілёўшыне і што за беларус арганізаваў банду ў Маскве. Увага, у ноч на 18 чэрвеня могуць не працаваць банкаўскія карткі. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. Гарачае затрыманне на шашы Браслаў паставы Мядзель. Працаўнікі ДАІ былі вымушаныя скарыстаць табельную зброю, каб спыніць аўтамабіль «Фіят». Кіроўца праігнараваў патрабаванні інспектару і паспрабаваў уцячы, ствараючы рэальную пагрозу для іншых машынаў. Пасля стрэлаў аўтамабіль парушальніка спыніўся. За стрыном быў 17гадовы мясцовы жыхар без правоў, які нядаўна купіў гэтае аўта без пераафармлення. Разам з ім у салоне ехаў такі ж непаўналетні п'яны пасажыр. На падлетка кіроўцу склалі 7 пратаколаў, а машыну забралі на штрафстаянку. Не менш сур'ёзныя падзеі адбыліся ў Гомлі. Там неабыякавасць грамадзянаў дапамагла перадухіліць магчымую трагедыю на дарозе. Відавочца паведаміў у міліцыю, што аўтамабілем «Тойота» кіруе нецвярозы чалавек. Ужо праз 2 хвіліны экіпаж ДАІ высачыў машыну. Кіроўца паспрабаваў уцячы, але быў аператыўна заблакаваны і затрыманы. Парушальнікам аказаўся 39гадовы гомелец, у крыві якога знайшлі больш за 1,7 праміля алкаголю. Высветлілася, што мужчына ўжо пазбаўлены правоў кіроўцы. Больш за тое, усяго месяц таму яго лавілі п'яным за стырном. За паўторнае за год парушэння парушальніку пагражае крымінальная справа. Начны пажар у Берасці ледзь не каштаваў жыцця чалавеку. Трывожны званок пра загаранне ў 9павярховіку на вуліцы Вулькаўскай падняў па трывозе адразу 8 экіпажаў МНС. На месцы здарэння ратавальнікі сутыкнуліся са шчыльнай заслонай таксічнага дыму, які валіў з кватэры на 7-м паверсе. У ахопленым полымем пакоі МНСнікі знайшлі гаспадара, які ўжо страціў прытомнасць проста ў ложку. Мужчыну літаральна вырвалі з лапаў смерці і тэрмінова шпіталізавалі. Што стала прычыну начнога пекла, цяпер высвятляюць эксперты. Гучнае забойства ў Польшы, якое мае ўсе прыкметы працы спецслужбаў. У Белай Падляскай сярод белага дня 15 чэрвеня на паркоўцы застрэлілі 44гадовага расійскага мастака-карыкатурыста Семёна Скрапецкага. Нападнік зрабіў некалькі стрэлаў ва ўпор і ўцёк. Паліцыя разглядае версію спланаванай ліквідацыі. На гэты момант затрыманыя 2 грамадзянаў Беларусі. Іхную магчымую датычнасць да злачынства вывучае пракуратура. Скрапецкі быў не проста мастаком, а непрымірымым крытыкам Крамля і Рамзана Кадырова. Таму апошнім часам атрымліваў шмат пагрозаў. Ён актыўна падтрымліваў беларускі дэмакратычны рух, а адную са сваіх карцінаў прадаў за $20 000, накіраваўшы усе грошы на падтрымку ЗСУ. Літаральна за некалькі гадзінаў да гібелі Скрапецкі абмяркоўваў планы новых антываенных перформансаў з беларускім мастаком-акцыяністам Владзіславам Боханам. Родныя забітага і дыяспара шакаваныя. У горадзе прынятыя павышаныя захады бяспекі. Расследаванне гэтай справы пад асаблівым кантролем польскіх уладаў. У Віцебскай вобласці знік вядомы доктар з Менску Геннадзь Шчотка. Мужчыну шукаюць 4-й асобні. Пра знікненне паведаміў пошукава-ратавальны атрад «Анёл». Паводле валанцёраў, мужчына 11 чэрвеня паехаў з сябрамі на возера Вядзета ў Полацкі раён і наступным днём пайшоў на падводнае паляванне, а пасля знік. Сёння таварыства ратавання на водах паведаміла, што падчас пошукавых работ манеўрана-пошукавай групай сумесна з МНС на возеры Вядзета Полацкага раёна быў знойдзены мужчына 1978 года нараджэння. Геннадзь Шчотка быў вядомым менскім уролагам, загадчыкам аддзялення больніцы хуткай медычнай дапамогі. Працаваў таксама і ў прыватных медцэнтрах. Сілавікамі Беларусі і Расіі разгромлены буйны міжнародны сіндыкат чорных рыэлтараў. Арганізатарам маштабнай злачыннай сеткі аказаўся 59гадовы крымінальнік-рэцыдывіст з Менскай вобласці. Схема працавала на 2 краіны. У Беларусі злачынцы наладзілі выраб фальшывых дакументаў і пячатак, якія кур'ерамі адпраўлялі ў Расію. Праз падстаўных асобаў аферысты афармлялі на сябе правы спадчыны на кватэры памерлых або даўно адсутных масквічоў. Банда паспела захапіць 4 дарагія аб'екты нерухомасці, аднак прадаць кватэры яны не паспелі. У выніку спецаперацыі выкрытыя 16 удзельнікаў групоўкі. 4 фігурантаў Беларусі затрымаў спецназ «Алмаз», астатнія разам з важаком узятыя пад варту Расіі. За стварэнне злачыннай арганізацыі ім пагражае да 13 гадоў калоніі. Увага ўсім уладальнікам банкаўскіх картак. У ноч на чацвер 18 чэрвеня ў Беларусі магчымыя перабоі з безнаяўнымі разлікамі. Як паведамілі ў банкаўскім працэснінгавым цэнтры, з поўначы да паловы на 7 раніцы будуць праводзіцца планавыя тэхналагічныя працы.
У гэты перыяд магчымыя кароткачасовыя збоі пры аплаце карткамі ў крамах, а таксама пры карыстанні банкаматамі, тэрміналамі і прыладамі самаабслугоўвання. Грамадзянаў просяць улічыць гэтую інфармацыю і загадзя парупіцца пра гатоўку. Паводле звестак Белстату, рэальныя грашовыя даходы насельніцтва за студзень-красавік гэтага года выраслі на 8% у параўнанні з аналагічным леташнім перыядам. Эканамісты падкрэсліваюць, гэта ўжо лічбы з адмінусаванымі падаткамі і ўлікам інфляцыі. У структуры даходаў у лідарах традыцыйна заробкі, яны забяспечваюць амаль 66% усяго аб'ёму. Сацыяльныя выплаты, у тым ліку пенсіі, дапамогі і стыпендыі, складаюць каля 23%. Прыбытак ад прадпрымальніцтва займае каля 7%, а вось даходы ад уласнасці застаюцца самымі нізкімі, меншымі за 5%. У Магілёўскай вобласці стартавалі трохдзённае антытэрарыстычнае вучэнне КДБ. З 16 па 18 чэрвеня сілавікі і вайскоўцы будуць спраўджваць гатовасць да рэагавання на нейкія пагрозы. На дарогах рэгіёну уведзены жорсткі кантроль і абмежаванне руху. Задзейнічана спецтэхніка. Манеўры ўжо выклікалі трывогу ў соцсетках. У ТРЭЦ жыхары публікуюць відэа блокпастоў на трасе Р-15 і прызнаюцца, што ім страшна. Адно з такіх відэа вашай увазе. Какой-то блокпост поставили. Вчера ехали, еще ничего не Стояли. Не, я утром в 6 часов ехала. Здравствуйте. Нет. Да, мы вот в деревню сходили. Вот дела, охренеть. Жыхар Кобрына паскардзіўся на суседскі гаўбец, які апанавалі галубы. Птушкі там актыўна размнажаюцца, а іх памёт забруджвае чужую тэрыторыю, ствараючы антысанітарыю. Далей без каментара. На гэтым мы сёння ставім кропку. З вас падабайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.